Пацукі – род грызуноў сямейства мышыных, у якое ўваходзіць каля 64 відаў. Дэкаратыўная, як падвід і прыручаная форма шэрых пацукоў. Вось толькі шэрыя відавочна далёка не ўсе, затое ўсе беспародныя. Розняцца яны менавіта колерам і тыпам поўсці, формай вушэй, характарам і кемлівасцю. Ужо ў 19 стагоддзі прыручаныя пацукі заваявалі сабе папулярнасць бітвамі з тэр'ерамі. У 1856 трапілі ў лабараторыі, а сёння ўсё часцей становятся жывёламі-кампаньонамі. Они как бы воспринимают человека как хозяина, не просто как который источник еды. Они не прибегают, они любят на руках посидеть, они любят поиграть, как котята могут там за веревочкой бегать, просто там за рукой, как бы подойдут, будут выкусывать руки там. Ну вот они такие. Аліна Марашчук гадуе пацукоў 7-й год. Сваіх першых набыла калісьці ў краме. І тут хто бярэ самак, хто самцоў, аднак ніхто і ніколі абодвух разам, бо праз паўгода замест 2 кампаньёнаў вы рызыкуеце мець 100. Сёння ж большасць хвастатых дзяўчат Алены пры пашпартах і радаводах, бо яны былыя члены спецыяльных гадавальнікаў і клубаў. Там атрымаць маленькага сябра складаней, але надзейней. Купить в магазине можно. Но есть, например, шанс, что это будет не совсем здоровое животное. Это могут быть там и паразиты, могут быть и какие-то другие болячки. Все-таки, когда берешь от заводчика, он все следит за здоровьем. Плюс, если, например, что касается самок, можно в магазине купить беременную самку. У меня такой случай был. Вядома, пацукі і голубы – першыя пераносчыкі вялікай колькасці хваробаў. Аднак заўвага, пацукі дзікія. З дэкаратыўнымі іншая праблема. Яны самі часцяком хварэюць, а жывуць у сярэднім 2,5 гады. Непазбежныя візіты ветэрынара – вось што каштуе грошай. Ну і клетка, бо маленькая, як на хамяка, гэтым вельмі жвавым істотам не пасуе. У астатнім пацук не сабака, шмат не з'ясі. Ды і ўсё едны ён, як і чалавек. Это их любимое лакомство – кукурузные хлопья. Но когда они гуляют, чтобы их собрать, вот так баночкой пошуршать, они все сверху собираются. До речі, белый пацук, сімвал будучага года, у Аліны таксама жыве, як і 2 кота. Яны да пацукоў адносяцца паблажліва. Аднак металічны 2020, згодна з гараскопамі, патрабуе цвёрдасці і рашучасці ў барацьбе за шчасце і дабрабыт. І разам з тым разважлівасці і асцярожнасці, бо нават шчырыя падарункі могуць прынесці шкоду. Честно говоря, страх большого количества выброшенных крыс после Нового года. Потому что сейчас будут подарки, многие захотят подарить там другу живой подарок. Не всегда, не все этому рады. Вот это страх всех крысоводов на данный момент. Майце на ўвазе, год пацука увойдзе ў сілу не 1 студзеня, а 25, бо кітайскі каляндар грунтуецца на месяцавым цыкле. І калі вы раптоўна пажадалі завесці маленькага кампаньёна, час усё ўзважыць яшчэ ёсць. Алеся Зелянко і Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».